Fender Jazz Bass, взяў апцангі і пачаў выдзіраць з яго лады. Вось гэтая дэталь гітары. Прывітанне. Сённяшнюю праграму я хацеў бы прысвяціць беларускаму слову «лад». Як не дзіўна, гэта слова вельмі шмат значыць для нас, для нашага жыцця, для нашай прафесійнай дзейнасці. Гэты выпуск прысвечаны музыцы, але пачнем мы не ад музыкі. У беларускай мове слова «лад» значыць парадак, згоду, гармонію. Кажуць, у хаце лад, людзі жывуць у ладзе, ладзяць паміж сабой, наладжваць справу, уладкоўвацца, даводзіць да ладу, прылада, ладзіць адно з адным, наладжваць. Выглядае на тое, што музыка проста пазычыла гэтае слова ў звычайнай мовы у якасці метафары, каб ім карыстацца. У музыцы лад – гэта спосаб, якім гукі ладзяць паміж сабою, ствараюць нейкую сістэму. Лад – гэта не проста філасофскае нейкае паняцце, гэта не проста слова мовы, гэта не нейкая абстрактная рэч. Лад – гэта ў тым ліку. І вось гэта канкрэтная рэч, вось гэтая дэталь гітары, неад'емная дэталь грыфу, вось гэты парожак, зроблены са сталі. І ў мяне ёсць моя уласная асабістая гісторыя, звязаная з ладамі. Уявіце сабе, моя першая гітара, не такая класная гітара, а гэта была звычайная савецкая гітара за 15 рублёў. Я весь час думал, як бы зрабіць маю гітару больш прыдатнай да таго, каб вучыцца граць на ёй сола, здзейсніць все свае музычныя намаганні. І мне весь час падаецца, што ў мяне недастаткова класная гітара. Там можна было пакруціць вось тут ключом вышыню грыфа, каб змяніць вось гэтую адлегласць паміж струнамі і грыфам. Але мне весь час здавалася, што можна яшчэ нешта палепшыць. І я чуў ад сваіх старэйшых сяброў, што можна стачыць лады. І вось уявіце сабе, мне прыходзіць у галаву такая думка. Узяць і лады на сваёй гітары стачыць. А ў мяне не было ніякіх інструментаў, як зараз. Не было вось гэтых всіх прыстасаванняў, не было адпаведных лінеек, не было практычна нічога. Быў толькі на кухні брусок, каб тачыць нажы. Але, на шчасце, ён быў досыць новы і досыць роўны. І вось я взяў гэты брусок, ссунуў струны з гітары і пачаў метадычна, вельмі раўнамерна сточваць лады. І стачыў, не ведаю, калі вышыня лада, скажам, 1,5 міліметра, палову міліметра я стачыў. Яны сталі такімі пляскатымі, вельмі такімі, як мне падавалася, прыгожымі, падобнымі на тое, што я сабе прыдумаў. І вось я паставіў наноў струны і здзейсніўся цуд. Сапраўды, у мяне атрымалася тое, што я задумаў. Мне стала вельмі лёгка граць. Але некаторыя лады пачалі бздынькаць. І я тады сам, без дапамогі, без экспертаў, без парады майстроў, я сам, прыціскаючы струну, чуў, дзе бздынькае, і ўжо далей, за тым месцам, якое я прыціснуў, ізноў ссоваў струны, ізноў тачыў гэтым бруском і сашліфоўваў гэтыя лады. І ў мяне атрымалася. І гэтая гітара доўгія гады служыла мне верай і праўдай. На жаль, у мяне тут у Варшаве няма гэтай гітары, я не смагу вам яе паказаць. Здаецца, яна захавалася на нейкіх старых здымках, але вось гэтае цёплае пачуцце, што я нешта зрабіў з ёй, яно застанецца са мной на ўсё жыццё. Таму для мяне слова «лад» мае яшчэ і гэтае вымярэнне. Калі я ўжо быў музыкам, калі я збіраў розныя плёткі, легенды і міты пра вялікіх музыкаў, я пачуў наступную гісторыю. Адным з велічэйшых басістаў сучаснасці быў Жака Пасторіус. Мы ведаем Жака Пасторіуса перадусім па ягонай працы ў гурце Weather Report. Гэта чалавек, які настолькі наватарскі падыходзіў да гры на бас-гітары, што ягоны аўтарытэт дагэтуль мае ўплыў на сучасных басістаў. Раскажу вам гэтую гісторыю, як я яе запомніў. Магчыма, я памылюся, але перадам саму сутнасць. Аднойчы Жака Пасторіус уначы адчуў моцны ціск. Ён захацеў граць на безладавым басе. Як вы бачыце, вось гэта
Гітара вельмі падобная на тое, на чым граў Жака Пасторіус на Fender Jazz Bass. Гэта была адзіная бас-гітара, якая ў яго была. У яго не было другой, у яго не было заменнай, у яго не было наогул грошаў. У яго быў толькі гэты Fender Jazz Bass. І назаўтра яму трэба было граць. Але ён прыйшоў да высновы, што ён хоча граць на безладавым басе. І што зрабіў Жака Пасторіус? Узняўся з ложка, узяў свой любімы, улюбёны Fender Jazz Bass, узяў абцангі і пачаў выдзіраць з яго лады. Я магу толькі сабе уявіць, як это было страшна, бо ён не ведаў, які будзе вынік, ён не ведаў, што ў яго атрымаецца. Але ён выдраў гэтыя лады і назаўтра прыйшоў на канцэрт ужо без ладоў. У яго была толькі адна гэтая магчымасць. Ідэя ўзята ў кантрабаса, а ў кантрабаса, вядома, няма ніякіх ладоў. Але вось гэты інтэлектуальны прарыў, вось гэтае выдзіранне ладоў стварыла цэлую плыню басістаў, якія граюць на безладавых басах. Што дае вось гэтая безладавасць? Яна дае магчымасць граць не толькі вось гэтыя ноты, якія ёсць, але і паміж нотамі, граць такія плаўныя слайды. Зараз кожны можа загугліць і прыдбаць сабе Fender Jazz Bass, сігнатурную мадэль, падпісную мадэль Жака Пасторіус. Fender Jazz Bass без вось гэтай накладкі, вось гэта сталёвая ёсць, а вось гэтай няма. Там бачны вось гэтай правадкі і выдраны з мясам лады. Гітара падпісная пад назвай Fender Jazz Bass Жака Пасторіус. Яна выглядае менавіта як той стары бас Жака Пасторіуса. Першыя струнныя музычныя інструменты не мелі ніякіх ладоў. Гэта былі розныя арфы, ліры, кефары, на якой граў Аполлон. Што такое кефара, я дагэтуль не ведаю. Але хутчэй за ўсё, слова гітара паходзіць ад слова кефара Аполлона. Струна нацягнутая, у якой быў нейкі тон. І, каб было шмат тоноў, рабілі шмат струнаў. У нас ёсць інструмент, які мае назву цымбалы. Гэта вялікая колькасць струнаў рознай вышыні, якія адпаведным чынам наладжаны. І вось гэты лад цымбалаў адпавядае ладу скрыпкі. Вы ведаеце розныя гуслі і іншыя інструменты, якія выглядаюць таксама. Напрыклад, у Европе такія маленечкія цымбалы маюць назву цытры. І ў гэтых всіх інструментаў не было ладоў. А потым з'явілася вось гэтае вынаходніцтва. Грыф, пра які я расказваў у папярэднім выпуску. Спачатку на грыфе таксама не было ніякіх ладоў. Ён быў проста кавалкам дрэва, досыць роўным, і музыка мог у любым месцы прыціснуць. І прыціскаючы струну, ён яе падкарочваў, тым самым падвышаў, і з'яўлялася магчымасць кіравання гукам. У сучаснасці мы маем вялікую колькасць інструментаў, у якіх няма ладоў. Гэта класічныя музычныя інструменты. Весь гэты ряд: скрыпка, альт, віяланчэль, кантрабас. І ёсць інструмент, які стаўся правобразам гітары. Гэта арабскі ці персідскі, арійскі інструмент, які мае назву уд. Мой сябра Курт вымаўляе «оуд», такое грудное такое вымаўленне «оуд». Быццам бы гэты «уд» еўрапейцы пачулі як «люд». І вось са словам «люд» з'явілася беларускае слова «лютня». І вось гэтая канструкцыя лютні, яна цалкам паўтарае канструкцыю «уда» з адной розніцай. У лютні ўжо ёсць лады. Я бачыў лютні, старыя лютні, і там былі лады двух тыпаў. Першы – гэта такія трэсачкі, драўляныя лады, прыклееныя да грыфа. Але ёсць яшчэ адно геніяльнае вынаходніцтва – гэта лады-жылкі. Іх рабілі альбо з кішкаў, альбо з жылаў жывёл. Яны ставіліся на інструменты, вось так завязваліся, і музыка мог
іх перасоўваць, каб падладзіць вось гэтую ладавую сістэму. І гэта было геніяльнае вынаходніцтва. Тады не было сучаснага лада музычнага, сучаснага лада яшчэ не было. І таму кожны раз музыка падладжваў свой музычны інструмент не толькі з дапамогай калкоў, але і з дапамогай вось гэтых жыльных ладоў. І гэта тэхналогія не знікла і не адмёрла. Калі вы паглядзіце на вось гэты інструмент турэцкі, які вельмі зараз распаўсюджаны, вы ўбачыце там лады, толькі замест кішкаў і жылаў там выкарыстоўваецца звычайная леска. Але прынцып той жа самы. Вельмі прыгожая сувязь словаў. Лад наладзіць. Музыка еўрапейская, якая беспасрэдна папярэднічала нашай традыцыі, яшчэ не мела сучаснага ладу, яшчэ не мела сучасных канструкцый. Лады перасоўваліся, і яны ўвесь час змяняліся. І вось недзе на рубяжы 16-17 стагоддзя з'яўляюцца стацыянарныя лады. На музычных інструментах з'яўляюцца лады, якія немагчыма перасунуць. З'яўляюцца фіксаваныя металічныя лады, але што гэта значыць для музыкі? З'яўляецца стандартная сістэма гукаў, з'яўляецца стандартныя сучасныя лады, з'яўляецца так званы тэмпераваны строй. У інструмента зменшылася колькасць ступеняў свабоды, але з'явілася іншая свабода. Музыка можа ўжо граць у іншых ладах, перасоўвацца ўнутры розных ладоў, дзякуючы вось гэтаму новаму прыстасаванню. І вось дзіўная рэч. Слова «лад», якое прыйшло з самых крыніцаў нашай мовы, з самай глыбіні, яно для музыкі з'яўляецца вельмі істотным. І яно значыць не толькі вось гэтыя парогі на гітары, вось гэтыя металічныя перашкоды, бар'еры. Яно яшчэ мае філасафічнае значэнне. Лад у музыцы – гэта сістэма арганізацыі гукаў. Зараз я вам раскажу тую частку музычнай тэорыі пра музычныя лады, якая не гучыць як кансерваторская сухая заумь, а якая гучыць як нейкая байка. Мы накіроўваемся ў старажытную Грэцыю. Куды ж без яе? Музыка ў Грэцыі была навукай. У грэкаў яна была часткай матэматыкі, філасофіі, адукацыі. Музыка ўплывае на характар чалавека, настрой, на грамадства. Таму грэкі вельмі сур'ёзна ставіліся да ладоў. Буду называць старажытныя грэцкія лады і апісваць, з якіх тэрыторыяў яны паходзяць. Калі я впершыню пачуў гэтыя назвы, на мяне адразу павеяла старажытнай Грэцыі, старажытнай Эладай. Паглядзім, як это будзе дзейнічаць на вас. Іанійскі, мажор, тэрыторыя Іонія, заходняе ўзбярэжжа Малай Азіі, сучасная Турцыя. Гэта быў рэгіён самых перадавых грэцкіх калоніяў, дзе квітнела наука і мастацтва. Мажор, навука і мастацтва. Дарыйскі лад. Тэрыторыя Дарыда. Рэгіён Пелапанесу, Крыту і частка паўднёвай Грэцыі. Дарыйцы лічыліся суровымі ваярамі. Напрыклад, спартанцы былі дарыйцамі. Таму гэты лад у антычнасці лічыўся мужным, строгім і выхаваўчым. Фрыгійскі лад. Тэрыторыя Фрыгія. Цэнтральная частка Малой Азіі. Гэта была магутная дзяржава. Узгадай легенду пра царя Мідаса. Грэкі лічылі гэты лад экзатычным, жарсцівым і нават небяспечным для спакою душы. Лідзійскі лад. Тэрыторыя Лідзія. Заходняя Малая Азія, суседзі іанійцаў. Лідзійцы былі вядомыя сваім багаццем. Цар Крэс. Грэкі ўспрымалі гэты лад як пяшчотны, жаноцкі, а часам нават крыху разбэшчаны. Міксалідійскі лад. Адзін з маіх улюблёнцаў. Назва міксалідійскі літаральна мяшаны лідзійскі. Лічыцца, што гэты лад вынайшла паэтка Сапфо, якая жыла на востраве Лесбас, побач з Лідзіяй. Эалійскі лад. Тэрыторыя Эолія. Паўночна-заходняя частка Малой Азіі і суседнія астравы. Эалійцы – адно з 4 асноўных старажытнагрэцкіх плямёнаў. Эалійскі лад – гэта проста тое, што мы называем мінорам. Можаце называць мінор эалійскім. Тым самым вы прадэманструеце высокую эрудыцыю і дадасцё вось гэтай паэтыкі ў музыку. Лакрыйскі лад. Тэрыторыя Лакрыда, цэнтральная Грэцыя. Самы рэдкі і няправільны лад. Названы ў гонар лакрыйцаў, якія ў антычным свеце мелі рэпутацыю людзей з незвычайнымі звычаямі. А зараз я вас крыху расчарую. Справа ў тым, што ў сярэднявеччы, калі перакладалі старагрэцкія трактаты, гэтыя теоретыкі
крыху паблыталі пры перакладзе з грэцкай мовы. Тыя лады, якія мы зараз выкарыстоўваем сёння, напрыклад, рок-музыцы ці джазе, маюць тыя ж самыя назвы, што і ў старажытных грэкаў, але самі паслядоўнасці гукаў адрозніваюцца. У грэкаў лады будаваліся з гары ў дол, а ў нас з долу ў гару. Таму, калі вы чуеце вось гэтыя лады вось з гэтымі назвамі, яны, напэўна, гучаць па-іншаму, чым у грэкаў. Але мне ўсё роўна чуецца ў гэтых гуках, у гэтых паслядоўнасцях вось гэты водар старой Грэцыі. Нічога не магу з сабой зрабіць. Вяртаемся ў эпоху, якая папярэднічала рэнесансу, у сярэднявечную Еўропу. У нас даволі шмат захавалася старажытных нотаў, запісаў царкоўных песень, таму мы можам з пэўнасцю сказаць, што ў сярэднявечнай Еўропе выкарыстоўвалася шмат музычных ладоў. Але паволі музыка звужаецца толькі да двух асноўных ладоў. І ўжо 17-18 стагоддзе жыве практычна толькі ў двух музычных ладах – мажор і мінор, ці па-старагрэцку іанійскі і эолійскі. Як не дзіўна, але музыка з вялікай колькасці настрояў звузілася да двух асноўных – мажор і мінор. І нават вось гэтыя словы выйшлі з музыкі і перайшлі ў звычайнае жыццё. Можна сказаць, я сёння ў нейкім мінорным гуморы. Альбо у мяне вельмі мажорны настрой. І, в прынцыпе, будзе ўсё зразумела. Усё, што я дагэтуль расказваў вам, гучыць як проста нейкая байка. Але зараз я ўзяў на сабе смеласць і крышачку паглыблюся ў тэорыю музыкі. Але я яе абавязкова праілюструю. Мінор еўрапейскія музыкі заўважылі, што ў ім ёсць адна асаблівасць. Так званая слабая дамінанта. Калі проста пайсці па вось гэтым эолійскім міноры, то ў музычнай гармоніі на месцы дамінанты будзе таксама мінорны акорд. І вось гэты мінорны акорд, ён не выклікае жадання перайсці ў тоніку ці вярнуцца ў дома. І тады што зрабіў калектыўны музыка, вынаходнік? Ён замест мінорнай дамінанты пачаў выкарыстоўваць мажорную дамінанту. І вялікая колькасць, пераважная колькасць еўрапейскай і азіяцкай музыкі напісана менавіта такім чынам. У міноры, але з мажорнай дамінантай. З'явіўся вось гэты хітрык, мажорная дамінанта ў міноры, і з'явіўся новы музычны лад, які дазваляе ўсё гэта апісаць, ўсё гэта зайграць. Ён так і называецца – гарманічны мінор. Спачатку з'явілася гармонія, а потым з'явіўся лад, які яе апісвае і падкрэслівае. Як не дзіўна, тое, што я кажу, для звычайных людзей незразумела, але вашае вуха адразу будзе разумець, што гэта за лад. І нават беспамылкова яго назаве. Вось гэтага гарманічная мінора, у яго такое крыху ўсходняе гучанне. Ёсць яшчэ некалькі ладоў, якія захаваліся ў еўрапейскай музыкі і якія вы адразу ж распазнаеце. Напрыклад, так званы гішпанскі лад ці фламенка, венгерскі мінор і цыганскі мінор. І можаце быць упэўнены, вы толькі пачуеце гэты лад і адразу ж яго назавіце, таму што ён менавіта так і гучыць па-цыганску, па-венгерску, альбо па-гішпанску. Дзіўная рэч, калі з'явілася рок-музыка, яна вярнула ва ўжытак нейкія старажытныя лады, перадусім міксалідзійскі і дарыйскі. І таму, калі мы слухаем рок-музыку, яна часта гучыць і в звычайным міноры, у звычайным мажоры, але выкарыстоўвае і вось гэтыя старыя лады – міксалідзійскі і дарыйскі. Можна казаць, што вось гэтая энергія рока, яна і бярэцца вось з гэтай старажытнасці з каранёў з вытокаў. Не магу абысці яшчэ адзін лад, так званы блюзавы лад. Гэта такой неверагодны сплав мінора з мажорам. Калі ты паверх мажорнага акорда граеш мінорную гаму і наадварот. І вось гэты неверагодны бясконцы пераход з мажора ў мінор, недацяг, стварае вось гэтае неверагоднае гучанне, якое ні з чым не паблытаеш. У той момант, як вы чуеце вось гэтыя блюзавыя інтанацыі, вы адразу іх пазнаеце. І вось гэта так званы блюзавы лад. Напрыканцы я пакінуў самае смачнае. Беларуская этнічная музыка. І, як не дзіўна, беларуская этнічная музыка захавала ўсё багацце, ўсё ладавае багацце Еўропы. Калі вы слухаеце
старыя запісы, менавіта вось гэтыя запісы бабак, якія былі запісаны на мяжы стагоддзяў, калі вы слухаеце бабак, якіх не кранула сучасная адукацыя, сучасны тэлевізар, вы пачуеце там все гэтае багацце, все гэтыя спалучэнні ладовыя, все гэтыя нечаканасці, все гэтыя спалучэнні гукаў, нават вось гэтыя новыя старыя гарманічныя зліянні і расходжанні. Я калі пачаў цікавіцца беларускай этнічнай музыкай, не так ужо і шмат збіраў вось гэтай старой музыкі ад бабак, таму што такіх бабак ужо амаль не засталося. Вось гэтых чыстых, аўтэнтычных бабак, якіх не кранула цывілізацыя. Але ў мяне быў калісьці вінчэстер. Гэта быў маленькі вінчэстер, здаецца, толькі 4 гіга, але ён быў цалкам забіты музыкай, я яго называў скарб. І вось гэты скарб недзе валяецца ў мяне ў Беларусі. Фінальная думка: наша старажытная музыка, наша народная музыка захавала нам гучанне старажытных ладоў. Неверагодным чынам, невядома, як яна это зрабіла, але гэта проста факт. На зямлі застанецца ад гэтай